Хіба толькі рэха. Аўтарская праграма Піта Паўлава. Нарацыі. Прывітанне. Калі я шукаў назву для сваёй праграмы, мне падалося, што хіба толькі рэха вельмі добрая, слушная назва, але крыху запатасная. Але сёння я перакананы, гэта назва дакладна адпавядае зместу маёй сённяшняй праграмы. Там, где пыл и бруд, шлях до неба и зор нас вёл у рай. Танцы на даху. Абсалютна знакавы сімвалічны альбом гурта «Уліс». Голас, які вы зараз чулі, належыць Олегу Тумашову. І днямі ён пайшоў з жыцця. Яго больш няма з намі. Таму я хачу гэты выпуск прысвяціць Олегу. Распавесці, што я знаў пра яго, што пра яго кажуць ягоныя сябры. Я даведаўся пра смерць Олега з паста ў Фейсбуку Фелікса Аксёнцева. Фелікс – гэта былы ўдзельнік гурта «Уліс», аўтар тэкстаў альбому «Танцы на даху». Зараз ён жыве ў Канадзе. Я папрасіў Фелікса крыху распавесці нам пра Олега. Олег Тумашоў далучыўся да «Улісу» влетку 92-го года. Пасля таго, як Андрэй Патрэй, наш першы вакаліст, цяжка захварэў і не здольны быў болей працягваць. Олег, ці Лёлік, як мы яго называлі, адразу ўразіў мяне сваім прафесіяналізмам. Абсалютны слых, вельмі добры, як тут кажуць, фрэйзінг, вельмі добрае пачуццё рытмікі. І тады гурт рушыў у бок больш цяжкага, больш плотнага, больш моцнага рок-н-рольнага гуку, і Олег вельмі добра пасаваў да гэтага. Але галоўнае не ў гэтым. Лета 92-го, люты 93-го. Паспрабую вам распавесці, што адбывалася ў беларускім року ў гэты час. Гэта быў час тэктанічных зменаў у беларускім року. Галоўныя гурты перажывалі часы стагнацыі. Яны ўжо былі досыць старымі. Гурт Бонда практычна ўжо не існаваў. Мроя знаходзілася ў цяжэйшым крызісе в сувязі з тым, што там гітарысты мяняліся проста практычна раз на месяц. Спевак гурта «Уліс» Андрэй Патрэй, харызматычны Андрэй Патрэй, якога все ўжо полюбілі і запомнілі, быў больш не ў стане не записывацца, не граць канцэрты. Нагадаю да таго, што галоўным фестывалем беларускай музыкі на той момант быў фестываль Басовішча ў гарадку, і «Уліс» быў галоўным гуртом гэтага фестывалю. І вось гурт «Мроя» едзе на фестываль Басовішча з новым гітарыстам Леанідам Шырыным, які быў гітарыстам, напэўна, толькі адзін гэты канцэрт. А гурт «Уліс» выпраўляецца на Басовішча з новым вакалістам Олегам Тумашовым. Менавіта такім назіральнікам на той момант быў я сам. Я наведаваў амаль усе канцэрты, якія адбываліся ў Менску, але я толькі назіраў. Я тады яшчэ мог ацэньваць рок-музыкаў толькі па якасці выканання. Ці хутка грае гітарыст, ці высокія ноты спявае вакаліст, ці роўна грае басіст з бубначом. І толькі тыя, хто знаходзіліся ўжо ўнутры калектываў, маглі ацэніць зусім іншае. Фелікс Аксёнцев можа нам патлумачыць, што адбывалася тады в «Улісе». Так склалася, што «Уліс» быў гуртом крыху падобным на мадэлі заходніх рок-гуртоў 60-х гадоў. То бок гэта не проста супраца, калі людзі там прыходзяць на нейкія сесіі, потым сыходзяць, потым збіраюцца на тур, потым зноў разбегаюцца, потым зноў збіраюцца на сесію, жывуць сваім асобным жыццём. У нас было па-іншаму. Гэта сумеснае жыццё і гэта сумесная творчасць, гэта вялікі кавалак жыцця. Я паспрабую гэта растлумачыць. Гэта чымсьці падобнае на вайсковае братэрства, але не. Можа, гэта чымсьці падобнае на сям'ю, але ўсё ж такі гэта не сям'я. Гэта можа быць чымсьці падобнае на спартыўную нейкую каманду, але відавочна гэта не спорт. Ці можа гэта падобна на нейкую вулічную такую банду падлеткаў. Можа быць, але таксама не. Розніца ў тым, што гэта сумесная творчасць. Яшчэ адна творчая адзінка, бяссменны лідер гурта «Уліс» Слава Корань. Я
вырашыў взять каментар у галоўнай музычнай сілы Уліса за ўсе гады існавання у Славы Кораня. Слава, на жаль, нагода нашай сустрэчы вельмі непрыемная, страшная навіна. Памёр Олег Тумашоў. І таму я проста хацеў, каб ты узгадаў пра яго, пра той час. Просто раскажы, як гэта было. Так, да, навіна кепская. Ну, я не памятаю, як ён быў да нас запрошаны, на жаль. Не памятаю, як то адбывалася. Але ён да нас іграў у металёвых гуртах. І гэта на ім адбілася. Але ён быстро адаптаваўся і для таго, што ён быў добрым вакалістам, у яго быў вялікі вакальны дыяпазон, он некаторыя песні спяваў вышэй на октаву за патрыі. Вось. Ну, я могу сказаць, што для альбома на «Танцы на даху» ён запісаў усе вакальныя партіі з першага разу. За адзін дзень запісаў усе вакальныя партіі. Секунда. То бок тое, што мы чуем, гэта першыя дублі. Так. Не было дублей, он з першага раза ўсё запісаў. Ніфіга сабе. Слухай, а тады, скажы, а як шмат вы рэпетавалі перад гэтым? Ну, мы гралі канцэрты, рэпетавалі. Мы не адразу рабілі запіс, але не памятаю, колькі мы рэпетавалі. Было даўно гэта. Не ведаю. Яшчэ раз пра сітуацыю з беларускім рокам на гэты момант. Гурта Бонда больш не існуе. Да майго з'яўлення ў гурце Мроя застаецца яшчэ прыкладна год, і Мроя ліхаманкава перабірае гітарыстаў, лепшых гітарыстаў нашай краіны. Вельмі гучна заявіла пра сабе «Новае неба» з Касей Камоцкай. Гурт «Уліс» уводзіць новага вакаліста. Ігор Варашкевіч атрымаў запрашэнне ад гурта «Рокіс», і як ён потым распавядаў, ён, акрамя іхных песень, прапанаваў зрабіць некаторыя з ягоных песень. І яны таямніча пачалі запіс легендарнага першага альбома Крамы «Хворы на рок-н-рол». Яшчэ адно назіранне з тых часоў. Я калі прыйшоў у гурт Мроя, размаўляў в асноўным па-расейску. Мой пераход на беларускую мову адбываўся імкліва, вельмі натуральна, але ж не адразу. І, напэўна, нешта такое адбывалася і з Олегам Тумашовым, і наогул з беларускім рокам. Упершыню я пачуў Олега у складзе гурта «Квінта». Мы тады вымаўлялі «Куінта». Ён спяваў на расійскай мове нейкую песню на верш Сергея Ясеніна, але пазнаёміўся я з Олегам падчас запісу зусім іншай музыкі, з гуртом «Фарпост». І вось гэта музыка, якая ўразіла мяне ў самае сэрца. Мне было цікава абсалютна ўсё. Гэта быў абсалютна наватарскі праект, таму што ў краіне не было нічога. Нават гітары, на которых запісаны гэтыя песні, былі зроблены беларускім майстрам рукамі. І падчас запісу прыносіліся новыя датчыкі, новыя ўзмацняльнікі, таксама зробленыя беларускімі майстрамі. І ствараліся вось гэтыя новыя, вельмі падобныя на амерыканскую музыку песні. У гурце «Фарпост» все будавалася вакол музыкі. Лепшыя гітарысты, лепшы бубнач, вельмі моцны клавішнік і басіст, унікальны гуказапіс і яшчэ адзін складнік.
там быў чалавек, які пісаў тэксты. Аднойчы ён нават да мяне звярнуўся, калі ўбачыў, якім я захапленні, ён сказаў: «Ну што, якія асацыяцыі?» І прызнаюся шчыра, я не знайшоў, што сказаць. Гэтая музыка тады не была выдадзена. Яна дагэтуль не выдадзена. Але ў нас ёсць унікальная магчымасць зараз паслухаць, як гучаў Олег перад тым, як прыйсці ў гурт «Уліс». Я все мечтаю с давних пор, что покорю морскую даль, на мачте поднимусь свой флаг. Вось так гучаў голас Олега перад тым, як ён з'явіўся ў адным з самых галоўных гуртоў беларускай музыкі на той момант. Слава, скажы, калі ласка, ты памятаеш, адкуль ён прыйшоў да вас? Вы рыхтаваліся да басовішча. Вельмі істотная фестываля для ўсіх, для нас, для беларусаў. І вам патрэбен быў чалавек, які хаця б заменіць на гэты канцэрт на басовішча. Хаця б такі чалавек. І хтосьці яго, напэўна, за ручку прывёў. І яшчэ нагадаю, ён перад гэтым спяваў у гурце «Фарпост» у Аркашы Юшына. Ну так, металёвы гурт «Фарпост», і яго паводзіны былі такія металёвыя, але потым он апгрэйдзіўся па тую музыку, якую мы гралі. Быстро зрабіў гэта. Вось, не памятаю, хто прывёў яго. Можа, он сам прыйшоў. І вось адбываецца цуд. Олега запрашаюць у, напэўна, лепшы на той момант беларускі рок-гурт на пазіцыю фронтмена. І яны запісваюць адзін з лепшых альбомаў у гісторыі беларускага рока «Танцы на даху». Вы толькі уявіце сабе сітуацыю. Гурт «Уліс» самы жаданы слухачамі гурт. Новы альбом, самы чаканы рок-альбом. І вось замест ужо вядомага, ужо прызнанага вакаліста Андрэя Патрэя з'яўляецца нікому невядомы новы чалавек. І вось у гэтыя новыя вусны Фелікс Аксёнцаў укладае свае тэксты. У мяне на паліцы стаіць кніжка, якую мне прыслаў з Канады Фелікс Аксёнцаў. Яна мае такую ж самую назву, как і песня з альбома «Марнатраўны сын». Маю досить солі, маю досить хліба, маю досить бруду, мо нема вяртання. І вось так з'явіўся легендарны альбом «Танцы на даху» гурта «Уліс». Уплыў гэтага альбома на беларускую музыку немагчыма перацаніць. Дагэтуль маладыя гурты бяруць песні з гэтага альбома ў свой рэпертуар. Зараз мы паслухаем песню «Як на далоні» ў выкананні гурта «Акуты». І, як Слава казаў, вакаліст спявае нашмат ніжэй, чым Олег. Цяпла. Яшчэ адна песня з гэтага альбома «Радыё Свабода». Яна настолькі папулярная, што пачала існаваць па-за гуртом «Уліс». Яе выконвалі столькі выканаўцаў, што некаторыя нават ужо пачынаюць забывацца, адкуль яна з'явілася. Зараз мы пра ўсё даведаемся з першакрыніцаў ад Славы Кораня. Ну вот гэты хіцяра, гэты «Радыё Свабода», як ён нарадзіўся? Не, ну «Радыё Свабода» нарадзілася в 89-м годзе.
ведаешь, я памятаю, что я штось такое слухаў. Мы были на басовішчы, альбо у Лёніка, так, ночевали у Лёніка, и я просто штось мне пришло до головы, якая музыка там была, я не памятаю. Но вот тады у Лёніка зарадзілася такая мелодия «Радио Свободы». Але, ведаеш, калі мы приехали, ты сам ведаешь, адразу музыка попадае ў галаву, але потым ты ее можешь забыть и ничего не зрабіць. И она так перерабілася как-то, и перерабілася в «Радио Свободы». И все, а потом Феликс написал текст. Так было адразу. Мы писали музыку, мелодию, а Феликс на мелодию писал тексты. Тобто гэта была ваша творчая метода. Так працуюць усе гурты. Так працуюць усе гурты. І ўсе гурты пачынаюць сваю дзейнасць з таго, што граюць каверы. Гурт НРМ практычна ніколі не граў кавераў, але аднойчы, калі мы рыхтаваліся да акустычнага канцэрта, мы падрыхтавалі песню «Радыё Свабода». Мы маглі бы яе паслухаць выкананне Олега сёння, але паслухайце, як яна гучыць выкананне НРМ 25 год таму в акустычным варыянце. Чамусьці гэтая версія стала вельмі папулярнай. Радио Свобода. Дякую. Калі слава Корень у залі, то передаємо йому привітання. Олежка был профессийным вокалистом, и тому он вписался, и не было проблем. Одразу. Не было. И он не репетовал там месяцами якісь там одну песню. Он одразу выучил все и как бы спевал уже сразу. Добре, а праця над новим матеріалом одразу почалася? Так. Ну, некоторые песни старые он спевал, а потом как бы мы спробовали новый материал. Не памятаю, видишь, давно это было. Не памятаю. Скажи, а Феликс, он весь час был с вами? Так. Просто як один з удільників гурта? Так, Феликс ездил з нами на все концерты, як удельник гурта. І вось тэксты з гэтага альбому 93 год «Танцы на даху», это мой улюбёны альбом, дарэчы. Я чуў шмат разоў, можа сотні разоў на рэпетыцыях у выкананні Олега. І вось яго голас, яго падача гэтых тэкстаў, яны зрабіліся тым, што ўжо адарваць, адцягнуць ад гэтых песен, ад гэтых тэкстаў я проста не магу. Гэта частка. А гэта інтэгральнае, такое натуральнае цэлае. Таму вельмі балюча, што ён сышоў. Калі людзі супрацоўнічаюць на гэтым узроўні, калі тыя тэксты, якія для мяне асабіста былі вельмі важнымі, вельмі такімі унутранымі, спявае гэты голас, узнікае сувязь паміж людзьмі. І гэтая сувязь ніколі і нікуды ўжо не дзяецца, нават калі чалавек сыходзіць, нават калі гурт развальваецца, гэта застаецца, гэта не знікае. Таму вельмі балюча. Ну і таксама на такім пабытовым узроўні я дагэтуль ужываю розныя прыказкі, прымаўкі, якія прыйшлі у мой слоўнік менавіта ад Олега. Усе гэта дзялі на 8, там розныя такія іншыя рэчы. Што яшчэ я магу сказаць, што я адчуваю, што гэта мой абавязак дапамагчы таму, каб голас, каб постаць Олега назаўжды засталіся ў беларускім культурным кодзе, дзе яны і належаць. Таму што так адбылося, што ён сышоў, я дагэтуль тут, таму я паспрабую зрабіць усё, каб Олега памяталі і шанавалі. Дзякуй.
Привет, Петь. Прежде всего, я хочу извиниться перед твоими слушателями. Я здесь живу практически 30 лет, это столько, сколько я жил в Беларуси, и мой белорусский немножко заржавел. Я говорю по-английски, я в совершенстве говорю по-польски, я неплохо говорю по-испански, я говорю на языке лакоты. Я прекрасно понимаю белорусский и даже еще лучше украинский. Сам понимаешь, какой здесь этнический микс. Вот, так что пробачайте. Олег Тумашов, тема. Я внимательно прочитал твои вопросы, я обо всем подумал, я подготовился. Да. Твой первый вопрос. Як ты познакомился с Олегом и яким он был у житті поза сценой? Мне кажется, как я помню, Олега привел Стас на репетицию. Нас было только 4. У нас не было вокалиста. У нас были написаны песни. На некоторых были английские тексты, на некоторых просто такая английская рыба, такая, фальшивый английский такой. И мы на этом проверяли вокалистов. Ох, сколько их у нас было. Солодуха даже у нас прослушивался. У него тогда были длинные волосы, борода, он был весь симпатичный, громкий такой. Приходит Олег. И внешне он был похож, ничем не отличался от любого среднестатистического 19-летнего студента кулинарного училища. Ну, человек пришел, мы приняли его радушно, разумеется. Мы сразу поставили его, подучили с ним эти песни, которые у нас были. Он начал петь. И он был абсолютно не тем, что мы искали. Не тем, чего мы хотели. Но в нем было что-то то, о чем мы даже не подразумевали существует. Мы понятия не имели, что мы можем такое иметь. Настолько это был свежий глоток. Просто ой. Мы его посадили, начали спрашивать его, как и все, начали разговаривать про музыку. Что ты любишь слушать? Что ты там... Какая твоя музыка? Он сказал, я люблю там Фил Коллинза, такие дела, Питера Гейбриэля. Мы такие, ничего себе, а ты пишешь свою музыку? Он говорит, да, немножко пишу. А ты ничего-нибудь играешь? Да, я играю на клавишах. Ну так, не очень так. Мы такие, ну давай. И вот тут мы охнули просто. Да, это не то, что мы искали, но это именно то, о чем мы даже и мечтать не могли. Каким он был в жизни? Он был нашим младшим братом. Самый старший у нас был Стас. Потом Толик Ипылаев. Потом я. И потом Тумашов. То есть мы взяли над ним шефство. Толик взял, значит, физическое такое шефство над ним, делал его мужчиной. Тумашов был жутко стеснительный, жутко неразговорчивый. И мы его поддерживали, поднимали его как могли. Потом так случилось, когда мы сделали эту программу. У нас был... Там уже я написал много песен. Ну, я бы их не написал без этой группы. Это мое... Написание песен тогда было таким, что я писал всегда для кого-то. Вот у меня есть вот эти мои парни, они умеют вот это и вот это делать. И исходя из их стиля игры и из их личностного состояния, их энергетического состояния, у меня возникала музыка для них. Так что я никогда не брал себе признания за все эти песни, потому что если бы их не было, я бы их вряд ли написал. Вот. И нас познакомили с менеджером Сузорья, и мы буквально в течение недели стали
работниками Белгосфилармонии и постоянно открывающей группой для Сузорья. Там еще одно чудо произошло. За нас взялись Сузорья. За Тумашова взялась Нелли Денисова. Она начала ему... Они все полюбили нас сразу. И Нелли Денисова взялась за Тумашова, начала ставить ему голос. Начала учить его, как дышать животом, как дышать легкими сзади. Он начал меняться на глазах. Он все это проглатывал, осваивал и все. Прокол занялся его дикцией. Что важно как петь в микрофон, чтобы было слышно все, все вот это. Он проглатывал все. И вот это вот сотрудничество такое, ученик-учитель, оно происходило со всеми с нами. Андрей Козловский, он взялся за меня. То есть у нас такая была гармония. Я перехватывал вещи у него, выучил, он меня перехватывал. Но он знал аппаратуру, и он был про. И он сейчас есть. Я ему благодарен, наверное, 3/4 всего, что я знаю. Мы же играли в одни и те же усилители, в одни и те же примочки. И он нас также учил сценической этике. Ну, как типа жопой не поворачиваться в публике и все такое, как выходить. Они все вместе учились нас тусоваться на сцене, как себя вести свободно. И это мы все благодарны им. Леша Козловский, все впилились туда, как себя вести на сцене, что такое быть натуральными на сцене, что на самом деле значит казаться натуральными. У Тофика с Андреем Филатовым была своя гармония. Они друг у друга учились, они играли на одном и том же на одной же барабанной установке. И то есть получилась такая, наша семья удвоилась. У нас появились старшие братья и сестры, и мамы, и папы. И мы стали такой одной семьей. Вот. И Тумашов рос вместе с нами в этом всем. Так, посмотрим, если я ответил на этот вопрос. Ну да. Що для тебе значив гурт «Форпост» у той час, у якую роль у им грав Олег? Олег стал нашим лицом, нашим голосом. Мое музицирование, мои аранжировки преобразились из-за него. Мы так им гордились. Мы его на руках носили. Он поменял «Форпост». Так, дальше. Ці ёсць у тебе абсалівая гісторыя ці успамін, звязаны з Олегом, які б ты хотел у него узгадать? Ну, конечно, и не один. Там был этот фестиваль. Это самый первый фестиваль, я не помню, как он называется. Ты, наверное, знаешь. Это, наверное, был первый фестиваль, на котором собрались все вот андеграундовские группы, и белорусскоязычные, и всякие самые разные. И мы туда приехали с Сузори. Значит, было Сузорье, «Форпост». Сузори были вроде бы супер открывающими или супер закрывающими. Там был Алексей Шитько с группой «Рада», ныне Apple T. Там была Мроя с Лявоном Вольским. Там была Метрова. И вся куча наших самых классных белорусских групп и исполнителей, с которыми мы тусовались, их на кофе вместе ходили. Вот. И, значит, там было это выступление, мы очень классно выступили. Все считали, что мы заняли первое место, но Мроя заняла первое место. И после окончания вот этого выбора победителей жюри, все музыканты, мы выходили из зала, пошли по коридору, и все музыканты вышли нам навстречу, и получилось такое чудо братства из этого всего.
Даже Мроя нам сказала: ребята, первое место принадлежит вам. И типа мы дико почувствовали такое, как это сказать, welcome по-английски, гостеприимство. И в конце, на заключение этого фестиваля, Ткаченко из «Песняров», он отобрал отдельных вокалистов, чтобы мы все вместе спели, чтобы они все вместе спели под аккомпанемент небольшой группы вот эту знаменитую песню «We are the world, we are the people». И Ткаченко выбрал каждого отдельного вокалиста, как в этом клипе, на каждую отдельную партию. Он выбрал Томашова на партию Майкла Джексона. И он выбрал Нелли Денисову на партию не Уитни Хьюстон. Такая рыжая была, я забыл ее имя. Она мне фотография на стенке висит. Да. И в конце началась эта песня, значит, все выходили и пели это все, свои партии маленькие. Мы с Форпостом, со всеми, мы стояли за сценой и слушали все это. И как только подошла партия Майкла Джексона, это был Томашов. Это был, наверное, самый памятный. Give me a minute. Это самый памятный случай для меня. Это было что-то, мы так им гордились. Следующий вопрос. Як ти думаєш, що у ягоных песнях і галасі буде гучаць далей, нават пасля яго адыходу? После того, как я решил уйти из Форпоста, это отдельная история, которая не имеет отношения к Форпосту, это имеет отношение к этому гаденышу-менеджеру. Олег попал в Улисс. Я и так торчал от Улисса и с Патреем. Когда собрался Улисс, я услышал первые репетиции, первые клипы. Они как-то держали это в секрете. Слава Корень сделал этот большой звук, как у YouTube. Он взял все эти цифровые примочки и сделал это то, что от него никто не ожидал. Но я уверен, что он эту идею хранил очень давно. Басист, как же, не Кравченко, сори, извини, дорогой, я забыл твою фамилию, я ее не забыл, я просто сейчас она мне из головы выключила. Он такие рифы играл, и Шивандо был на барабанах. У них такая была спайка, такой пакет был ритмический. Кирилл Шивандо играл эти сбивки, типа, они были жутко современные. Это было последнее слово языка барабанов. То есть слушать их можно было часами, и смотреть на них можно было часами. И Патрей был классный. Но когда пришел Томашов со всем этим бэкграундом, который он вынес с Форпостом и до того, до Форпоста, все, что он был, он уже был плотно сбитый и сложенный. Он там по-настоящему расцвел. И когда я услышал и увидел его с Улиссом, то на меня нахлынула абсолютно новая свежая волна. Как тебе это сказать? Белорусский язык с его голосом и в его произношении стал для меня в 3000 раз красивее. И на меня нахлынула вот эта новая свежая волна двойной любви к белорусскому языку. Это были не песняры, это не Бонда, не Крама, это не Студия 7, это не Мроя, это был Томашов. Вот. Окей, следующий вопрос. Калі б Олег сёння быў тут з намі, якую песню, на твою думку, ён бы хацеў, каб мы зараз паслухалі? Да все песни. Я все песни люблю, и он тоже любил.
Но это мы. Я лично, я очень любил, как он поет «Я не верю». Ну вот это я, или это он, или кто-то другой. Но вот то, что людей всегда брало за сердце, это сон. Это единственная песня, в которой нам не удалось написать припев. И мы ее оставили без припева. Олег заполнил гармонию и аккорды припева просто своим вокализмом. И это была именно та песня, которая выиграла топ-40 белорусская. Наверное, то ли 88-й, то ли 89-й год. То ли до, то ли после, как мы открывали для Цоя на стадионе «Динамо». Вот. Эта песня, она брала всех за сердце. Я думаю, эта песня. Вот. Ну, хорошо. Сегодня сделаем покороче. Еще раз извиняюсь перед твоими слушателями. Все. Ты, наверное, все это получишь завтра утром. И, нравится, не нравится. Не нравится, выкидывай все это в мусорку. Нравится. Я очень рад поделиться этой историей с тобой и с твоими слушателями. Мы форпосты. Да, мы ВКонтакте, мы в курсе всего, что происходит. У нас есть планы, мы их разгрывать не будем пока что. Но вот такие дела. Я пока готовлюсь к концерту Лявона Вольского через неделю, 20 сентября. Он будет в Чикаго. Он, наверное, понятия не имеет, что я обслуживаю этот концерт. Он даже заказал струны. Поставьте мне вот такую гитару, да, и вот такие струны. Ну вот, мне прислали эти струны, и я прямо перед концертом буду Лявону менять эти струны на гитаре, которую он заказал. Это гитара моего друга. Вот, и я буду делать видео и аудио этого концерта. И дико классная пара из Белоруссии. Муж и жена, которые мастера, они выпускники бывшего института культуры, Production Department. Они приходят со своей аппаратурой, мы уже встречаемся заранее и будем вместе работать. Вот такие дела. Благодарю. Ну вось Олег выправіўся в свой бясконцы шлях, а нам застаецца памятаць, слухаць, любіць і не забывацца. На зямлі застанецца ад гэтай песні хіба толькі